Як і амаль кожны старажытны еўрапейскі горад, Бабруйск мае свае падзямеллі. Большасць з іх засыпана, а ў дадатак ахутана таямніцамі ды міфамі. Але ці праўда тое, што ў нашым горадзе існаваў падземны банк езуітаў і шлях пад Бярэзінай? Даведаемся, што кажуць гарадскія легенды. Вітаю! Гэта падкаст «Міфічны Бабруйск», дзе я расказваю гарадскія міфы і легенды, не больш. Бо гэта і ёсць тое, што любое месца ў свеце робіць прывабным і магічным. Гісторыя другая. Падземнае жыццё Бабруйска ды яго таямніцы. Тэма падземных хадоў нязменна хвалюе рамантыкаў ды гісторыкаў. А раптам там, глыбока пад зямлёй, схаванае штось сапраўды важнае, што цалкам зменіць нашае ўяўленне пра горад ды яго мінуўшчыну. Магчыма, некалі мы даведаемся і пра падземнае жыццё Бабруйска да часоў крэпасці, бо пад яе будоўлю стары горад быў цалкам знішчаны. Прыхадням з усходу было пляваць на сам факт таго, што разам са старой архітэктурай знікае частка мясцовай гісторыі. Адзін будынак, езуіцкі касцёл, і адзін падмурак ад касцёла апосталаў Пятра і Паўла – гэта ўсё, што дайшло да нашых часоў. Акурат з езуітамі ў Бабруйску звязаная першая легенда, якую раскажу. Але пачнем з таго, як наогул гэты каталіцкі ордэн апынуўся ў нашых мясцінах. Езуіты – манахі каталіцкага таварыства Езуса. У 1534 годзе ордэн заснаваў іспанскі дваранін Ігнасія Лайола. Яго мэтай было супрацьстаяць рэфармацыі. Гэта рэлігійны грамадскі рух у 15 і 16 стагоддзях, які пачаўся з выступу Марціна Лютера і мусіў рэфармаваць хрысціянства, зрабіць яго больш блізкім простым людзям, а таксама забараніць папу рымскаму выдаваць індульгенцыі, адпускаць грахі за грошы. Таксама менавіта рэфарматары паўплывалі на тое, каб Біблія стала зразумелай для ўсіх людзей. Яе пачалі выдаваць на розных мовах. Яскравы прыклад – Францішак Скарына, які друкаваў Біблію з уласнымі прадмовамі у беларускай рэдакцыі царкоўна-славянскай мовы. І прызначалася яна для штодзённага чытання, а не для літургічных мэтаў. Дык вось, пачатковай мэтай стварэння ордэна езуітаў была барацьба з рэфармацыяй, то бок з распаўсюдам пратэстантызму. Манахі, як сапраўдныя жаўнеры на полі бітвы, трымаліся жалезнай дысцыпліны і падпарадкоўваліся кіраўніку, якога называлі генералам. Яны зацята прапаведвалі ў розных краінах Еўропы, а таксама стваралі там прытулкі для сіротаў, кармілі бедных, адкрывалі школы ды універсітэты. І калі ў 1587 годзе вялікім князем літоўскім і каралём польскім быў абраны Жыгімонт Ваза, ён вельмі спрыяў езуітам і наогул не шанаваў уласцівую гэтай дзяржаве талерантнасць і свабоду веравызнання. На той час у сенаце Вялікага княства большасць яшчэ складалі кальвіністы ды лютэране. Іх галасы не дазволілі зрабіць каталіцызм адзінай канфесіяй, як ён жадаў. Але Жыгімонт Ваза атачыў сябе езуітамі, што былі яго настаўнікамі і выхавацелямі з маленства, ды ўсялякам спрыяў. Такім чынам, ордэн распаўсюдзіў свой уплыў на землі Вялікага княства літоўскага, у склад якога ўваходзіў Бабруйск. У нашым горадзе ордэн разгарнуў бурлівую дзейнасць. У пачатку 17 стагоддзя тут адкрываецца езуіцкі калегіум, пачынаецца місіянерская дзейнасць праз манахаў, што прыехалі з Нясвіжу. У іх калегіум з'явіўся раней, напрыканцы 16 стагоддзя. Размесціліся яны акурат там, дзе цяпер знаходзяцца рэшткі старога Бабруйска. Вышэй узгаданы касцёл, які сёння ў аварыйным стане, і падмурак ад другога. У 1631 годзе на сучаснай тэрыторыі крэпасці паўсталі езуіцкая рэзідэнцыя, касцёлы, бібліятэка, школа і нават тэатр. І вось тут мы зрэшты падышлі да легенды. А яна кажа, што ў час будоўлі лядовага ў Бабруйску працоўныя раскапалі глыбока пад зямлёй калідор, надзейна завалены з двух бакоў, якога не было на плане крэпасці. І на адной з яго сценаў знайшлі абрэвіатуру ад геральдычнага дэвіза ордэна езуітаў «Ad Maiorem Dei Gloriam», што перакладаецца як «для большай славы Божай». Мяркуецца, што калідор мог быць часткай падземнага сховішча манахаў, у якім захоўваліся вялікія багацці.
і які, згодна з легендай, апісаў навуковец Марцін Пачобут Адляніцкі. Гэты народжаны на гарадзеншчыне асветнік да астраном увайшоў у ордэн езуітаў яшчэ ў падлеткавым узросце і звязаў з ім сваё жыццё. Ён працаваў у Вільні, але неяк завітаў па справах дабратоў манахаў у Бабруйск, дзе як вучоны быў найперш уражаны высокім узроўнем адукацыі да тэхнічнага аздаблення навучальных класаў і майстэрняў. Але мясцовы генерал яшчэ больш здзівіў госця, калі паказаў яму падземны міжнародны банк. Спярша гаспадар скарыстаўся ключом незвычайнай формы, пасля чаго падлога ў пакоі пачала апускацца ўніз, а далей столь над імі самкнулася. Нейкі час яны ехалі ўніз, дзе ў падземных сутарэннях і знаходзіўся банк. Як патлумачыў генерал Пачобуту Адляніцкаму, пад зямлю былі праведзеныя унікальныя для таго часу сістэмы падачы паветра, таму хоць якога дыскамфорту там не адчувалася. Грошы збіраліся ордэнам на момант, калі Рэч Паспалітая зноў пачне набіраць моц. А на выпадак, калі сюды трапіць вораг, адзін з манахаў апусціць спецыяльны рычаг, і сутарэнні затопіць вада з бярэзіны. Згодна з легендай, другі ўваход у сховішчы знаходзіўся на іншым беразе ракі. Як ці існаваў падземны ход з механізмам затаплення сховішчаў пад бярэзінай? Знаўцы сцвярджаюць, што тэхнічна зрабіць гэта было цяжка, бо тэрыторыя, якую займалі езуіты, знаходзіцца на высокім беразе. Але ў Бабруйску вядома гісторыя пра судна рачнога парта. Яно паглыбляла фарватар і раптам затрэслася да заглохла, бо зачапіла доўгія дубовыя ствалы, што пачалі ўздымацца наверх. І раптам вада ў гэтым месцы завіравала, ды рэзка пачала сыходзіць уніз, як мяркуецца, акурат у падземны калідор. Бабруйцы старэйшага пакалення расказваюць, што шлях пад зямлёй вёў ад касцёла да цітаўкі. І ён быў дастаткова шырокі і высокі, каб там мог прайсці чалавек і нават размінуцца з тым, хто ідзе насустрач. Да таго, як уваходы пачалі засыпаць, многія мясцовыя падлеткі вандравалі па іх. А ў другой палове 20-го стагоддзя адна з кампаній хлопчыкаў блукала па сутарэннях некалькі дзён, пакуль знайшлі выйсце. Пры гэтым ім хапала паветра. То бок тады сістэма вентыляцыі яшчэ працавала добра. Тое, што пад езуіцкім касцёлам ёсць падземныя хады, расказвалі таксама бабруйцы, што служылі ў войску ў часы, калі тут размяшчалася вайсковая частка. А ў самым старым гарадскім будынку дзейнічала гаўпвахта. Па-першае, у падвале даволі часта ўздымалася вада, якая ішла з глыбіняў сутарэнняў. І па-другое, пакуль уваход не заклалі, вайскоўцы з цікавасці іх наведвалі і знайшлі некалькі хадоў. Некаторыя з іх спалучаліся паміж сабой. Яшчэ напрыканцы 20-го стагоддзя там былі прыкаваныя да сцяны ланцугі для арыштантаў, што захаваліся з мінулых часоў. Скептыкі сцвярджаюць, што засыпаныя ўваходы ў падвалах крэпасці проста нарыхтоўкі для магчымых хадоў, якія мусілі быць пракладзеныя толькі пры неабходнасці. Але іншыя, у тым ліку гісторыкі, не бачаць нічога дзіўнага ў тым, што будоўля крэпасці ў чаканні вайны меркавала стварэнне шляхоў для таемнага перамяшчэння пад зямлёй, каб схавацца ці нечакана напасці на ворага. І пра шматлікія падземныя хады ад крэпасці ў Бабруйску сапраўды ходзіць нямала чутак. Напрыклад, што прайсці пад зямлёй можна як мінімум да сацыялкі і максімум да мінскіх могілак. У часы Другой сусветнай вайны сутарэнні ратавалі жыцці палонных вязняў канцлагераў, што дзейнічалі на тэрыторыі крэпасці. І некаторыя з іх, нібыта, таксама праходзілі пад бярэзінай і былі настолькі вялікія, што там мог праехаць конь з возам. Жаўнеры, якія служылі ў Бабруйскай крэпасці, расказвалі, як карысталіся падземнымі хадамі, каб збягаць у самаволку. Некаторыя з хадоў вайсковай частцы выкарыстоўвалі ў якасці сховішчаў для гародніны, а яшчэ ў адным з іх быў цір. Але, як правіла, відавочцы апошніх дзесяцігоддзяў кажуць пра немагчымасць прайсці надта далёка, праз кепскае паветра з метанам, які назапашваецца ў глыбіні сутарэнняў. Хутчэй за ўсё, перабудовамі да будаўніцтвамі была пашкоджаная сістэма вентыляцыі. Былі выпадкі, калі бабруйцы правальваліся пад зямлю на сваіх жа ўчастках, што некалі ўваходзілі ў тэрыторыю крэпасці, ды паміралі. Але і ў сённяшнім старым горадзе, напрыклад, на вуліцы Сацыялістычнай, таксама ёсць сутарэнні. Кажуць, што габрэі, якія і насялялі гэты раён, стварылі пад сваімі дамамі цэлую сетку падземных хадоў, каб збегчы ў выпадку пагромаў, але і яны былі засыпаныя.
У пачатку 2000-х мясцовыя жыхары нават раскапалі адзін з такіх уваходаў у сутарэнне і зладзілі там сабе пограб. Але камунальнікі даволі хутка даведаліся пра знаходку і зноў яе засыпалі. Гэта вельмі абурыла бабруйцаў, якія пачалі даводзіць, што ў маленстве спакойна хадзілі па гэтых сутарэннях і выходзілі па іх у раёне базара. Яны расказвалі, што знутры там было чыста і прыгожа, а ўзімку вельмі цёпла, нават пара ішла. Па звестках краязнаўцаў, узрост гэтых падвалаў даволі стары, яны будаваліся пасля 1825 года. Але чаму падвалы засыпаюць? Справа ў тым, што перад эксплуатацыяй мусіць быць праведзена экспертыза, якая каштуе немала. Таму гарадскія службы закрываюць уваходы да лепшых часоў. На той жа сацыялцы былі выпадкі, калі ў адным з дамоў пачала прасядаць падлога, бо пад старым фундаментам былі глыбокія падвалы, якія з часам руйнаваліся. Таксама бабруйцы, што жывуць на тэрыторыі старога горада, расказвалі, як у іх кватэрах проста сыходзіла пад зямлю печка, а ў іншым выпадку падлога і нібыта ў прорву. Пройдземся яшчэ крыху па сацыялцы і абавязкова ўбачым каля танка на плошчы вялікі валун. Пад ім, як сцвярджае мясцовая легенда, старажытнае падзямелле, якое да будаўніцтва крэпасці знаходзілася акурат па-за гарадскімі сценамі. І калі на горад нападалі, яго жыхары знаходзілі паратунак у сутарэннях, ды збягалі праз гэтае выйсце. Наогул спіс кропак, пад якімі згодна сведчанню бабруйцаў сталага веку ёсць сутарэнне, даволі вялікі. Напрыклад, стары асабняк на вуліцы Мінжынскага, 34, збудаваны ў пачатку 20-го стагоддзя, а яшчэ пад гасцініцай Бабруйск. Іх, дарэчы, вельмі маляўніша апісвае ў сваёй кнізе ўспамінаў журналіст Эдуард Мельнікаў. Вось што ён апавядае пра вылазку ў падзямелле разам з сябрам дзяцінства. Жэнька ўжо быў знаёмы з гэтым гасцінічным аб'ектам. Выцягнуўшы краты акенца будкі, ён палез туды. Зазірнуўшы, я ўбачыў бетонны калодзеж з клямкамі, умантаванымі ў сценку. Спусціўшыся на сухое дно калодзежа, мы выявілі ў сцяне маленькія дзверцы. Жэнька, худзенькі і вёрткі, ужо ўціснуў плечы, патузаўся сцёгнамі і раптам знік у гэтай пячурцы ўвесь. Я за ім. Праціснуўшыся, убачыў паўцемры яшчэ адзін калодзеж і ўпаў яго на бетонную падлогу. Мы запалілі самаробныя паходні і агледзеліся. Гэта быў даволі вялікі пакой з высокімі столямі і жалезнымі дзвярыма. Адкрыўшы іх, выявілі другі, потым трэці. На падлозе валяліся нейкія старыя шынялі, смецця, але было суха. І так, пераходзячы з пакоя ў пакой, мы прайшлі невядома колькі. Стала ясна, што ў гасцініцу мы не патрапілі. Яна ж побач, а прайшлі ў нейкі іншы падземны ход, і канца яму не відаць. Увогуле, калі выбраліся праз звычайны калодзеж каналізацыі, выявілі сябе за некалькі кварталаў. Гэта была сенсацыя, апісвае прыгоды бабруйц. Ці паблукаем мы некалі па гэтых сутарэннях? Ці раскажуць падзямеллі нешта важнае пра той стары Бабруйск на беразе Бярэзіны? Хочацца верыць, што так. Пакуль жа мы працягнем вандраваць па мінуўшчыне, ды прыгадваць гарадскія легенды і міфы. Хутка пачуемся!